Прывітанне, паважаныя сябры, аматары беларускай мовы, а таксама тыя, хто проста выпадкова трапіў сюды. Для пачатку, калі я раптам загаварыў не на той мове, якую ты не чакаў, то правер налады Ютубу і паспрабуй змяніць агучку. Прыемнага прагляду. Так, жыццё надта ж складаная і насычаная штукенцыя. Інструкцыі ў камплекце не было, і даводзілася рухацца неяк па адчуваннях. І калі здавалася, што яшчэ трыху пачакаць, і клопатаў стане значна менш, то здарылася не як марылася. Таму на дадзены канал у мяне не хапае часу, але ўсё ж мне вельмі не хочацца закідваць яго. І я вырашыў даць вам 5 парад, пра якія ў мяне ніхто не запытваў. Але, спадзяюся, яны будуць для вас карыснымі, дзе б вы не былі. Яны абсалютна рандомныя і ніяк не звязаныя адна з адной. Гэта проста першыя 5 парад, што прыйшлі мне ў галаву. А калі дадзеная тэма будзе вам цікавая, то я зраблю працяг, тым больш, што ў медыцыне я штосьці ведаю. Наперад. Раны на сэрцы. Ну добра, канешне ж, не на сэрцы, толькі на скуры. Але ўсё ж пэўныя правілы па апрацоўцы ран патрэбна ведаць. Тут я буду гаварыць пра распаўсюджаныя бытавыя траўмы, ссадзіны ды дробныя парэзы. Першае, што спадае на думку, калі бачыш пашкоджанне скуры, заліць рану чым-небудзь з антысептыкаў і накласці павязку. Разумная думка. Але ж антысептык ад антысептыка кардынальна адрозніваюцца і кожны мае сваю функцыю. Напрыклад, усім вядомы раствор перакіса вадароду прымяняецца для зупынкі крывацёку ды прафілактыкі анаэробнай інфекцыі. І звычайна, у першую чаргу ў ход ідзе гэтае рэчыва. Але мала хто ведае, што пасля таго, як пачнецца рэакцыя, патрэбна змыць яго з пашкоджанай скуры іншым растворам. Перакіс вадароду вельмі актыўны рэагент, што разбурае злучальную тканіну і замядляе зажыўленне раны. Таму самы правільны алгарытм, на маё меркаванне, наступны. На свежую рану выліць некалькі мілілітраў перакісу вадароду, пачакаць 15-20 секундаў, а затым змыць усё растворам хлоргексідзіна ці іншым антысептыкам на воднай аснове. Я больш за ўсё люблю хлоргексідзін. Ён не раздражняе скуру, ды і рану прыемна ахалоджвае. Затым на чыстую паверхню патрэбна прыкласці сурвэтку з марлі. У ідэале, каб яна была стэрыльнай. І зверху закрыць усё бінтам. Галоўнае, каб вузел, якім вы скончыце павязку, быў на супрацьлеглым баку ад раны. Павязкі мяняць 1 раз на суткі, апрацоўваць рану хлоргексідзінам на працягу 2-3 дзён, а далей можна прымяняць антысептык на аснове спірту. Можна выкарыстоўваць нават моцны алкаголь. Праз 5-6 дзён павязкі адмяніць, а рану апрацоўваць спіртам яшчэ тыдзень альбо да поўнага зажыўлення. Абавязкова праверце, ці маеце прышчэпку ад сталбняку за апошнія 5 гадоў. Калі не, звяртайцеся за рэвакцынацыяй. І пра рэдсцягі. Калі боль у ране не змяншаецца, а наадварот расце і расце, вобласць раны чырванее, ацякае, баліць, лакальна павышаецца тэмпература, ці з раны выцякае штосьці жоўтае ці зялёнае, гэта ўжо адпаведны званочак, каб звярнуцца за прафесійнай медыцынскай дапамогай. Адчуй мой боль. Далей я буду гаварыць пра лекавыя прэпараты, таму тут буду асцярожны. Ніколі не прымайце прэпараты, на якія маеце індывідуальную непераноснасць, ці не ведаеце пра такія рэакцыі ўласнага арганізму. Далей разбяру 2 самыя папулярныя групы прэпаратаў, што знойдуцца ў любой аптэчцы, нават калі ў вас яе нямашыка. НПВП, альбо проста нестэроіды. Хутчэй за ўсё, дзе б вы не былі, вы знойдзеце некалькі таблетак парацетамола. У кішэні, у суседа, у аптэчцы ці нават у выпівох, праз якога вы праходзіце кожны вечар праз цёмны закуток вашага гораду, заўсёды знойдзецца штосьці такое. Да гэтай групы яшчэ адносіцца ібупрафен, німесулід ці кетаралак. Звычайна, яны маюць свае асаблівасці як у механізме сваёй працы, так і ў паказаннях да ўжывання. Але
Калі вы звернецеся да каго заўгодна са скаргамі на боль, вам адразу прапануюць штосьці з гэтых прэпаратаў. Боль у галаве, зубны боль, боль у суставах, боль ран, ці ў мышцах пасля траўмы, альбо ў спіне пасля цяжкай працы на рысавым полі. Гэтыя прэпараты – ваш выбар. Цяпер папярэджванні. Выпіць 1 ці 2 таблеткі за дзень нічога з вамі не здарыцца. Будзеце без кантроля піць дадзеныя прэпараты на працягу тыдня і болей, на ўласны вопыт даведаецеся, што такое язвавая хвароба страўніка ці пячоначная недастатковасць. Боль некалькі дзён – добрая нагода наведаць доктара. І ніколі не ўжывайце гэтыя прэпараты, калі баліць жывот, бо такімі дзеяннямі можна змазаць клінічную карціну і зрабіць нядобрую паслугу свайму арганізму. Тут толькі па назначэнні ўрача. Другая распаўсюджаная група – спазмалітыкі. Самы папулярны – дратаверын, больш вядомы пад сваёй камерцыйнай мянушкай ношпа. Але я аддаю перавагу першай назве, бо за рэкламу мне да гэтага часу не завязлі. На справе цудоўны прэпарат. Калі б можна было паставіць помнік прэпарату на медыцынскай вуліцы, там 100% стаяў бы манумент у гонар дратаверыну. Ён як музыка на беларускай мове, прыносіць палёгку, здымае напругу, падабаецца табе і прыходзіць у любым стане, а ты нават не ведаеш, чаму і як гэта працуе. А яшчэ пакідае дзіўны прысмак на языку. А калі не вызывае ніякіх эмоцый і пачуццяў, то правер пульс, магчыма, ён ужо скончыўся, як і ода дратаверыну. Таму цяпер да паказанняў. Боль у жываце, ці ў малым тазу, пячоначныя, нырачныя, кішэчныя колікі, ці боль, што называецца, па-жаночаму, ці нават па-мужчынскаму. Усё гэта дапаможа вырашыць дратаверын, але ёсць таксама некалькі пунктаў, на якія патрэбна звярнуць увагу. Першае, усе гэтыя болі з'яўляюцца вельмі грознымі сімптомамі страшэнных хвароб, пачынаючы ад камянёў у нырках і заканчваючы апендыцытам. А таму гэта адразу і дапамога, і дыягностыка. Прымаеш адпаведную ўзросту і вазе дозу і лічыш 15-20 хвілін. Калі ўсё прайшло, віншую, спазм купіраваны, гладкія мышцы расслабіліся, крызіс мінуў. Але калі нічога не змянілася, ці стала яшчэ горш, пачынае рухацца ў бок медыцынскай установы. І яшчэ, не прымайце дратаверын, калі ў вас знізіўся артэрыяльны ціск. Дадзены прэпарат можа цалкам збіць ціск і нарабіць бяды на роўным месцы. У экстранным выпадку яго можна выкарыстаць, каб знізіць надта высокі ціск, але толькі з умовы, што спецыялізіраваныя лекі адсутнічаюць, а атрымаць дапамогу ў бліжэйшы час таксама няма магчымасцей. А ўвогуле, зыходзячы з паказанняў для выкарыстання, дадзеныя таблеткі павінны быць у кожным заплечніку, торбачцы, кайстрачцы ды ў патаеннай кішэні вашага адзення. Адпаведныя прылады працы. Спадар ці спадарыня, які б ты не меў узрост, але пэўным натуральным чынам, так ці іначай, сустрэнешся з праблемамі ў сваім здароўі. І на такі выпадак табе спатрэбіцца мінімальны дыягнастычны набор. Здаецца відавочным, што ў 21 стагоддзі патрэбна трымаць на сваёй жыццёвай плошчы уласны тэрмометр, а калі табе больш за 25 гадоў, то яшчэ і танометр. Можна нават і ў больш маладым узросце, але на трэцім дзесятку гэта ўжо жыццёвае пытанне. Калі з першым усё відавочна, перад тым, як аказваць дапамогу сабе ды бліжняму, патрэбна ведаць такі банальны параметр, як тэмпература цела. Які менавіта тэрмометр вы будзеце мець у сваёй аптэчцы, не мае прынцыповай палавой розніцы. А вось з танометрам трыху цікавей. Звычайна, лепш за ўсё класіка, звычайны танометр са стэтэскопам у камплекце. Але тут патрэбны невялікі скіл па карыстанню. Прасцей набыць электрычны, якому для працы дастаткова некалькі працуючых батарэек. Нават самы просты галаўны боль патрэбна праверыць на 2 крытэрыі – тэмпература і ціск. І, канешне ж, патрэбна ведаць сваю індывідуальную норму. Здароўе – гэта не пра медыцыну,
Гэта пра жыццёвыя звычкі. Акрамя жартаў, чамусьці людзі не разважаюць на тэму здароўя, як пра шлях на ўсё жыццё. Большасць людзей успрымае негатыўна парады аб мадэрнізацыі ладу жыцця, правільным харчаванні ды водна-салявым балансе. Чамусьці прынята чакаць, што праблемы, якія ствараліся на працягу дзесяцігоддзяў, будуць вырашаныя за адзін прыём у доктара ды кароткім курсам чароўных прэпаратаў. Сюды ж ідзе і разовая шпіталізацыя на тыдзень, каб пракапацца. Але гэта асобны боль усіх практыкуючых спецыялістаў. І тут я не буду ад іх адрознівацца і дам вам відавочныя, нікому не патрэбныя парады, якімі вы, хутчэй за ўсё, не будзеце карыстацца. Вада. 2 літры вады мінімум, што тут не рабі. Калі ўжо ёсць праблемы са здароўем, лічыць адпаведна асноўнай хваробе. Сэрца і лёгкія меней, ныркі ды кішачнік болей. Хто б што ні казаў, наш арганізм не вырашае, колькі ў яго трапіць вады. На тое ў яго ёсць асаблівы орган – мозг. Смага – гэта не паказальнік таго, што патрэбна трыху вады. Гэта сігнал трывогі, што абязводжванне ўжо ідзе да крытычнага ўзроўня. Харчаванне патрэбна разнастайнае і больш-менш збалансаванае па БЖВ. А калі ў дастатковай колькасці дадаваць яшчэ садавіну і агародніну, то не давядзецца клапаціцца за дэфіцыт вітамінаў ды мікраэлементаў. Дарэчы, вітаміны цябе не ўратуюць. Але пра гэта неяк іншым разам. Тваё здароўе нікому не патрэбна, акрамя мяне. На справе, адзіны чалавек, які нясе адказнасць за тваё здароўе, ты сам, што б табе не казалі па тэлебачанню, калі яго яшчэ хтосьці глядзіць, ці ў прэсе. Толькі ты ў поўнай меры адчуеш наступствы і панясеш сапраўдную адказнасць за страту гэтага рэсурсу, што мае толькі адзін кошт – тваё ўласнае жыццё. І ў дадзеным пункце я падзялюся караценькім спісам тых абследаванняў, што патрэбна прайсці кожны год, незалежна ад таго, ёсць скаргі на самаадчуванне ці не. Агульны аналіз крыві і мачы, а таксама біяхімічны аналіз крыві. Ну, гэта база, гэта клясіка. З гэтага патрэбна пачынаць і рухацца ў адпаведным напрамку. Рэнтгенаграфія грудной клеткі, УЗІ брушной паражніны, дзяўчаты ды жанчыны, агляд гінеколага, хлопцы, уролаг. Хто старэйшы, яшчэ і аналіз крыві на ПСА. Людзі старэйшага ўзросту, гастраскапія ды коланаскапія. Калі знаходзяцца нейкія адметнасці, ужо правярацца па профілю. І нават усе гэтыя працэдуры не абазначаюць, што вы ніколі не захварэеце. Мы жывем у свеце верагоднасцей. А таму, відавочна, што верагоднасць прапусціць пачатак якой-небудзь страшэннай хваробы будзе значна меншай, калі выконваць дадзеныя парады. Дзякуй за прагляд. Калі ў вас узніклі якія-небудзь пытанні, напішыце іх у каменты, разглянем у наступных роліках. Калі патрэбна пра штосьці распавесці больш падрабязна, дайце ведаць. Так, дадзены ролік на спецыялізаваную тэму, але не хвалюйцеся, хто прыйшоў сюды толькі дзеля развагі і атмасферы. Наступным ролікам будзем далей дэградаваць ці разважацца. Так што не адпісвайцеся. Ну, калі ласка. Абяцаю, дадзены канал ніколі не будзе звязаны з медыцынай на 100%. Стаўце падабайкі, дзяліцеся відэа з сябрамі, падтрымайце выхад наступных відэа сваімі водгукамі ў каментарыях. Дзякуй за ўсё і убачымся!